Працягваем выпуск. Напередадні ў Гомелі прайшоў урачысты сход, прысвечаны 65-годзю Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту. Сёння Бялдуд забяспечвае кадравае і навуковае суправаджэнне развіцця транспартнай сферы нашай краіны. Сярод яго выпускнікоў – міністры, кіраўнікі беларускай і расійскай чыгунак, дзяржаўныя дзеячы і дэпутаты. Многія з іх ліку прыехалі, каб павіншаваць установу з юбілеем і выказаць павагу сваёй альма-матер. За ганаром узнагародамі і падзякамі на сцэну ўзнімаліся прадстаўнікі прафесарска-выкладчыцкага і гаспадарчага саставу, а таксама рэктар універсітэта. За 65-гадовую гісторыю установа стала не толькі месцам падрыхтоўкі спецыялістаў высокага ўзроўню, але і буйным навукова-даследчым і вытворчым комплексам. Это і учебная работа, это научная работа, это производственная работа. То есть у нас в данном случае, если мы говорим о производстве, то это производство услуг. В составе университета есть испытательный центр железнодорожного транспорта и есть органы по сертификации. И мы востребованы. Востребованы в данном случае как экспортеры услуг в области сертификации и испытаний железнодорожного транспорта. Среди наших партнеров в настоящее время Россия, Китай, Узбекистан, Словения, Швейцария. У далейшых планах модернізацыя вучэбнага працэсу з укараненнем сучасных тэхналогій.